Кніга Віталія Васильевича Калніна «Мірскі замак». Гэта навукова-папулярнае выданне, прысвечанае аднаму з самых знакамітых архітэктурных помнікаў Беларусі, аб'екту сусветнай спадчыны ЮНЕСКО. У ёй зроблены асаблівы акцэнт на археалагічным вывучэнні замка, якое папярэднічала і суправаджала рэстаўрацыю. Гэта аўтарытэтная навуковая крыніца, напісаная даступнай мовай, які сумяшчае ў сябе гістарычную дакладнасць і займальнае апавяданне. Каму будзе цікавае? Тым, хто плануе наведаць Мірскі замак і хоча зразумець яго глыбей. Усім, каму цікавая гісторыя, архітэктура і культура спадчыны Беларусі. Спецыялістам у галіне рэстаўрацыі, гісторыі і турызму. Кніга Калніна – гэта найбольш поўны і аўтарытэтны даведнік у мінулае і сучаснасць Мірскага замка, напісаны чалавекам, які ведае пра яго амаль усё і ўклаў у яго адраджэнне частку свайго жыцця. Кніга Надзеі Высоцкай. Радзівілы. Нясвіж. Замак. Гэта гістарычна-мастацказнаўчае выданне, якое апавядае пра лёс знакамітага роду Радзівілаў, развіццё Нясвіжа і стварэнне архітэктурна-культурнага комплексу замка. Кніга дэтальна апісвае гісторыю рэзідэнцыі, культурныя каштоўнасці, сабраныя князямі, іх уплыў на гісторыю Вялікага княства Літоўскага. Ключавыя тэмы кнігі наступныя. Гісторыя роду Радзівілаў, аповед пра некаранаваных каралёў, іх уладу, багацце і ролю ў гісторыі, будаўніцтва і архітэктура Нясвіжскага замка, апісанне стварэння магутнай крэпасці, пачынаючы з дзейнасці Мікалая Крыштафа Радзівіла сіроткі, культурная спадчына, мастацказнаўчы аналіз партрэтнай галерэі, архіваў, бібліятэк і скарбніцы, якія захоўваліся ў замку, інтэр'еры і побыт, апісанне жыцця, інтэр'еру палацава-замкавага комплексу. Гэта кніга таксама будзе цікава тым, хто плануе наведаць Нясвіжскі замак.